Здароў, марозны звонкі вечар. Здароў, скрыпучы мяккі снег. Мяцель не вее, сціхнуў вецер, і волен лёгкіх санак бег. Ой, прывітанне, сябры! Сёння такі прыгожы вечар, і я вучу верш Максіма Багдановіча, але пакуль што давучыць ну ніяк не магу. Здароў, марозны звонкі вечар, здароў, скрыпучы мяккі снег і санак вецер бег. Зноў забылася. Так, паспрабую яшчэ. 2 на 2 Здароў, 4. марозны звонкі 2 на 3 вечар. 6. 3 на 3. Усё. Надакучыла вучыць. Усім салют. Прывітанне, Топачка. Добры вечар, Яначка. О, вучыш? Вучу. Такі прыгожы верш, але нешта сёння ў мяне нічога не запамінаецца. О, і ў мяне таксама. Усе лічбы ў галаве пераблыталіся. Не табліца множання, а табліца блытаніны атрымалася. Але ж мы не можам нашы хатнія заданні не падрыхтаваць. Ой, чаму гэтыя заданні задаюць, калі на вуліцы надвор'е цудоўнае? Хочацца ў снежкі гуляць, на санках катацца, ды за сняжынкамі назіраць. Эх, Вось бы звычайныя урокі на незвычайныя замяніць. А можа, нам зіма дапаможа? А? Будзе ў нас сапраўдная зімовая школа. Лічыш, што зімовыя забавы нам дапамогуць усе хатнія заданні зрабіць? О, а давай паспрабуем. Спачатку падкажы, як мне доўгі верш на памяць вывучыць. А давай паспрабуем твой верш намаляваць. Як? Уяўляеш? Во, зімовы вечар. Малюеш і вучыш верш. Ой, Топа, а зараз жа за акенцам мой верш! Прыгожы і цудоўны. О, тады глядзі ў акно і уяўляй свой верш. Так і зраблю. Здароў, марозны звонкі вечар. Здароў, скрыпучы мяккі снег. Мяцель не вее, сціхнуў вецер, і волен лёгкіх санак бег. Як здорава! І праўда, верш з такімі зімовымі малюнкамі вучыцца і хутчэй, і цікавей. А цяпер давай прыдумаем, як матэматыку весела зімой вучыць. Мне здаецца, што снежкі цудоўна нам дапамогуць. Гэта як? А вельмі проста. Кідаем снежку, вучым табліцу множання. Ну, давай паспрабуем. А, так, 2 на 2, 4! 3 на 3, 9! 2 на 3, 6! А яшчэ можна ляпіць снегавічкоў з двух камоў, з трох і нават З чатырох! Так. Ой, са снежкамі весялей, нават самыя складаныя прыклады рашаюцца. Проста і хутка. З прыкладамі мы справімся, а вось як чыстапісанне трэніраваць? Ну, Яно, о, а чаму б нам на снезе розныя ўзоры не намаляваць, а? А можна паспрабаваць паўтарыць сляды жывёлаў і птушак. Атрымаецца адразу і урок малявання, і чыстапісання. Такія урокі я б праводзіў з самай раніцы да позняга вечара. Галоўнае, носікі не адмарозіць. Ай, а вось як урокі музыкі ў нашай школе праводзіць, а? Слухаць музыку зімы. А хіба такая ёсць? А чаму не? Давай узгадаем, што за яна. Па-першае, гэта шум ветру. Топа, а яшчэ якія зімовыя гукі ты узгадаеш? Рыпенне снегу. Калі ў мароз бяжыш па снезе, такі цудоўны гук атрымліваецца, ні з чым яго не пераблытаеш. А калі рыпенне будзе большым? Ха, калі я хутчэй бягу, тады і мацней рыпіць. Ну хіба не так? Не так. Чым большы мароз, тым гучней рыпенне. О, Ух ты! Атрымліваецца, што тэмпературу паветра можна не толькі тэрмометрам вызначаць, але і музыкай снегу. Здорава! А настаўнікамі танцаў могуць быць сняжынкі. Гэта як? Калі уважліва на іх глядзець, можна заўважыць, што яны рухаюцца, быццам у сапраўдным танцы. Сняжынкі любяць танцаваць зімовы вальс. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Раз, Менавіта так. І можна разам са сняжынкамі пакружыцца ў вальсе. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два. А яшчэ можна наладзіць вельмі цікавую гульню. Паспрабаваць адшукаць дзве аднолькавыя сняжыначкі. Топа, гэта немагчыма. Чаму? Таму што ўзор сняжынак ніколі не паўтараецца. А я хачу уважліва-уважліва прыгледзецца і адшукаць сняжынак-двайняшак. Мы ўсе можам гэта зрабіць, а потым падзяліцца сваімі назіраннямі. А яшчэ толькі ў нашай зімовай школе на перапынках можна катацца на санках, лыжах і каньках ці проста падлічваць сняжынкі. У такой школе нават на канікулы не захочацца адпраўляцца. Ну а зараз давайце зробім невялікі перапынак і паглядзім мультфільм. А цяпер пасля мульціка давайце мыць тварыкі, чысціць зубкі ды класціся спаць. Будзем глядзець зімовыя сны. А яны такія цікавыя. А, цудоўныя! Дабранач. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай.